Доброї раниці, Привітання! доброго здоров'я! Рады вас бачить! Вітаємо вас! Дозвольте представиться. Меня зовут Навозчик Діана. А мяне Жалоба Жанна. Ми екскурсоводи школьного музея ручника. Але зараз размова пойдзе не про ручник. Давайте сьогодні будемо говорити про ляльки. Скажите, коли ласка, а вы у дзяцінстве любили гулять у ляльки? Ви помните свою любимую ляльку? Якою вона була? Мы ж вас запрашаем окунуться у світ народних лялек. Не тих, якими гуляють зараз сучасні діти, а лялек з бабулиного куферка. Тільки створені вони нашими руками. Коли ласка, зверніть увагу на нашу виставу. Усе цацки можна поділити на 3 групи: обрадовые, обереги і для забав для гульні. Іх рабілі толькі жанчыны, таму што гэта было жаночым рамяством. Мужчыны не мелі нават права датыкацца да матэрыялу і назіраць за працэсам стварэння. До работы можно было приступать только в добром настрое, с чистыми руками и думками. Ляльку неабходна было рабіць на каленях і за адзін дзень. Адкладваць працу на заўтра нельга. А таксама нельга іх рабіць ноччу, у выхадныя дні і святы, а яшчэ ў сераду і пятніцу. Одна з особливостей виробу тканевих лялек-оберегів – не допущались використання колючих і режучих предметів. Тому лапики і нитки для будучих лялек треба було не резать, а рвать. Скажите, коли ласка, як вы лічыце, чым падобныя паміж сабой усе гэтыя лялькі? Так, яны падобныя ў адным, у іх не было твару. Лічылася, што калі лялька будзе ўжо вельмі падобна да чалавека, то у яе можа усяліцца злы дух. Коли сын ішов служити у армію, на стіну хати обов'язково вішали ляльку. У тим випадку, коли з хлопців здаралися неприємності, гэты оберег був перевернути у другий бок. Клали обереги і у колиску новонародженого, але не у той день, коли дитя народжається, а за 2 тижні. Лічилося, що лялька сограє колиску. Па народных павер'ях лялькі-аберэгі неслі ў сабе толькі добры пачатак і служылі вызначаны час. Калі лялькі выконвалі сваё прызначэнне, іх знішчалі ў агні, тапілі ў вадзе, закопвалі ў зямлю. Толькі некаторыя лялькі захоўваліся доўга. Так, напрыклад, усё жыццё захоўвалі вясельную ляльку, ляльку-суцішальніцу, выкананую з подалу матчынай сукенкі. З імі дзяўчына могла пагутарыць, калі ёй было сумна. Немало любили лялек, які наповняли лечебними травами. Кожна дзяўчына стварала для сябе 10-ручку ці 6-ручку. Гэта маленькая лялька, якая мела 10 рук ці 6. На кожную з іх дзяўчына загадвала тую працу, якую хацела выканаць добра. Паважаныя госці, пра якую ляльку вы б хацелі даведацца? Благодать. Галоўным адрозненнем ляльку, якую рабілі на дабравешчыне, гэта паднятыя ўверх рукі, сімвал сувязі з вышэйшымі сіламі, Богом. Такую ляльку дарылі са словамі: «Не сумуй, не унывай і рук не опускай». Лялька-багач. Яна павінна была прынесці ў хату дабрабыт, росквіт і дастатак. У аснове гэтай лялькі ляжыць тканевы мяшэчак, запоўнены зярном. Зосим Пшенік – одна з мужчинських народних лялек, яка була заступником мужчинських ремесел. Вішали, звичайно, у майстерні, робили тільки з натуральних матеріалів. Лялька-княгіня. Звычайна гэту ляльку дзяўчаты рабілі для сябе. Лічылася, што калі лялька будзе ўжо вельмі прыгожа ўбрана, то яна прыцягне да сябе забяспечанага жаніха. Пасля вяселля ляльку захоўвалі ў куфары. Кузьма і Дем'ян – заступники кавальской справы. Гэтых лялек звычайно подвешали над працоўным месцам рамесленніка.
Каляда – славянская обрадовая лялька, створение якой связано со святом. Гэта лялька – символ сонца і добрых адносін у сям'і. На поясе у гэтай лялькі павязаны мяшэчкі, у якіх захоўваюць соль ды зярно, а таксама павязаны венік, якім каляда адганяе ўсё дрэннае. На здароўе рабілася з льняных нітак. Лічылася, што лён валодае ўласцівасцю упітваць у сябе негатыўную энергію, у тым ліку хваробы. Такую ляльку клалі ў ложак да хворага, а пасля выздараўлення спальвалі. У час выканання гэтай лялькі неабходна было прыгаворваць «на здароўе». Лялька-купалка. Звычайна яе майстравалі днём 6 ліпеня, а вечарам ці ноччу, як і вянок, у час гадання кідалі ў ваду. Калі яна адразу накіроўвалася да берага, то дзяўчына ў гэтым годзе ніякія змены не чакаюць. А калі ж яна спачатку паплыве, а потым вернецца, то хутка чакаць сватоў. Матушка ці берагіня. У Беларусі яна заўжды асацыіравалася з вышэйшым праяўленнем любові, дабрыні, цярпімасці і прыгажосці, з'яўлялася сімвалам мацярынства, моцнай сям'і і здаровых дзяцей. Неразлучнікі – сімвал моцнага сямейнага саюза, мужчынскага і жаночага пачатку, зараджэння новага жыцця. Яе аснова – адна рука-палачка, якая сімвалізуе адзіную дарогу для мужа і жонкі, каб яны ішлі рука аб руку і былі разам і ў радасці, і ў горы. Ляйка-бацька увасабляе сакральную ролю мужчыны ў сям'і, таму што ён з'яўляецца апорай роду і радзімы. На яго плячах трымаецца і родная зямля айчына, і ўвесь род айчына. Лялька-рабінка – сімвал мудрасці і мацярынства. Звычайна гэту ляльку рабілі восенню, калі паспявалі плады дрэва. На працягу года захоўвалі ў хаце, а затым аддавалі для гульні дзецям. О, боженька, гэта бязрукая істота з вялікай галавой і ножкамі-вяровачкамі, якая напамінае калеку ці бабульку. Яе выкарыстоўвалі, каб выхаваць у дзяцей спачуванне і цярпімасць да нямолых, хворых і бедных, а таксама у божачцы выплаквалі сваю бяду, пасля чаго яе спальвалі ці закопвалі ў зямлю. Разумнік. 1 снежня звычайна рабілі ляльку-разумнік, таму што ў гэты дзень звярталіся да святога з малітвай пасадзейнічаць у дапамозе пачынаючым вучыцца. І абавязкова шапталі: «Бацюшка Навум, навядзіце нас стаў на ум». Прыемна быць крышку творцам, ствараць цёплае, добрае і радаснае, а пасля дарыць гэта.